Пабыўшы афіцыйнай мовай Вялікага княства літоўскага, трыумфальна з'явіўшыся ў першай беларускай друкаванай кнізе Бібліі, якую надрукаваў Францішак Скарына, беларуская мова на некалькі стагоддзяў адышла з дзяржаўнага пасаду ў гістарычны цень. Беларуская народная рэспубліка удыхнула ў яе новае жыццё. Але ўсё было не так проста. Першая сесія Цэнтральнай рады беларускіх арганізацыяў 5 жніўня 1917 распачалася разборкамі вакол мовы. Абраны прысутнымі старшыня Петрашкевіч, узяўшы слова, выбачыўся, што, не знаючы акуратней беларускай мовы, будзе гаварыць па-расейску. І пайшло-паехала. Першым бараніць моўныя пазіцыі кінуўся беларускі ксёндз Сак, запатрабаваўшы, каб старшыня пакінуў сваё месца або гаварыў па-беларуску. Але талерантныя калегі патлумачылі чалавеку ў сутане, што дзеля насільства старога ладу, які выгнаў мову са школы, толькі некаторыя з паміж свядомых беларусаў умеюць гаварыць па-беларуску. Ну, амаль што як і праз 100 гадоў. Ксёндз Сак бразнуў дзвярмі беларускай хаткі і больш на сесіі не паказваўся. Яшчэ адна гісторыя. Рада БНР засядае 1 траўня 18-го. Прадстаўнік польскіх сацыялістаў Александр Прыстар выступае ў пытанні рэканструкцыі кабінету і выбараў прэзідыуму. Пасля сканчэння выступу Прыстара, які гаворыць толькі па-польску, устае Палута Бадунова і просіць перакласці ягоную прамову на беларускую мову. Старшыня паседжання задавальняе гэтую просьбу. Праз нейкі час выступае сама Бадунова, якая гаворыць толькі па-расейску. Пасля яе выступу радны Макар Косцевіч, Макар Краўцоў, просіць перакласці яе прамову па-беларуску, і заля выбухае нястрымным рогатам. Фракцыя беларускіх эсэраў, 5 чалавек, улучна са згаданай аратаркай, узнімаюць шум і пратэст. Вось жа пра мову спрачаліся і спрачаліся, але ўрэшце 3 красавіка была прынятая пастанова аб абвяшчэнні беларускай мовы дзяржаўнай і абавязковай мовай рэспублікі. Пры гэтым нацыянальным мяншыням Беларусі гарантавалася права карыстання сваімі мовамі ў зносінах з дзяржаўнымі установамі. Аднак усе акты, дакументы і афіцыйная перапіска ўрадавых установаў мусілі весціся на дзяржаўнай беларускай мове. Тут варта нагадаць, што на той час яшчэ не існавала нейкага адзінага, так сказаўшы, афіцыйнага беларускага правапісу. Фактычна пісалі хто как хаціт. Менская газета «Вольная Беларусь» друкавалася Лёсікаўкай, віленскі гоман Луцкевіцай, а беларуская граматыка для школ Браніслава Тарашкевіча з'явіцца ў Менску толькі ў верасні. Беларуская мова ўжо была прызнаная дзяржаўнай мовай Беларускай Народнай Рэспублікі, аднак усё яшчэ ўзнікалі сям і там нейкія праблемы з лагістыкай. Так, у ліпені раптам узнікла гэткая нечаканая праблема з друкам беларускіх выданняў, якая палягала ў недахопе спецыфічных беларускіх літараў у наборных касах. З гэтай нагоды было вырашана выправіць друкара Якова Грынблата, з чыёй друкарні выйшлі сярод іншага 3 устаўныя граматы, у бальшавіцкі Петраград, дзеля набыцця не хапаючых для беларускай альфабеты шрыфтоў, літараў у кароткае «ё», а таксама «ц» і «з», якія у беларускіх тэкстах сустракаліся ў дзесяткі разоў часцей, чым у расейскіх. І жніўні Якаў Грынблат з сынам Натанам выехаў у Петраград. Адраджэнне мовы ў 20-е гады працягнецца ў БССР, дзе нацыянальная інтэлігенцыя скарыстаецца шансам абвешчанай бальшавікамі беларусізацыі. Але пасля на доўгія дзесяцігоддзі ў краі зноў запануе мова будаўнікоў камунізму, это значыць расейская. І наступствы гэтага панавання даводзіцца выпраўляць яшчэ і сёння.